Добрый день. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую. Поважаныя сябры, шановныя дэлегаты. На 18-й з'езд грамады вучняў 9 А класа прыбыла 5 дэлегатаў. Дазвольце мне падзякаваць прыбыўшым дэлегатам за тое, што яны знаходзяцца тут, у гэтым будынку, дзеля агульнай справы. 18-й агульнаарганізацыйны сход стаў другім па ліку сходам, што адбываецца ў Магілёўскім раённым камітэце. Да гэтага у жніўні мінулага году праходзіў 9-й з'езд грамады у вёсцы Мікалаёўка 2. Неабходна адзначыць, што ўзровень правядзення з'ездаў грамады з моманту 9-го з'езда аб'яднання значна ўзрос. У грамады вучняў з'явілася магчымасць зладжваць дастаўку дэлегатаў з мінскага гаркама у Мікалаёўку 2. Ніводны з'езд не праходзіць без даклада не толькі старшыні арганізацыі, але і сакратароў іншых чальцоў суполкі. Прагрэс грамады ва ўсіх накірунках жыцця нельга не заўважыць. Яго можна знайсці практычна ва ўсіх накірунках жыцця. У арганізацыі сходаў, агітацыйна-прапагандысцкай працы. За гэты год наша арганізацыя зрабіла упэўнены крок наперад. Разам з яе сябрамі, якія развіваюць грамаду, робяць яе больш магутнай і вялікай. Дякую. Шановні делегати, дозвольте мне 18-й з'езд агульнарэспубліканскай арганізацыі грамады вучняў 9 А класа объявить открытым. Калі ласка, прошу устать при выкананні гімна.
Дякую. Шановні делегати з'їзда, поважані гості. 18-й з'езд арганізацыі адкрыўся ў той час, калі большасць школьнікаў, простых вучняў адпачываюць на канікулах у шматлікіх вёсках. Сыходзячы з гэтай прычыны, па рашэнні 21-го пленума суполкі, наш сход адкрыўся сёння ў вёсцы Мікалаеўка 2 Магілёўскага района. Тут прысутнічаюць і прадстаўнікі горада Мінска, і прадстаўнікі Магілёўшчыны. Гэты факт з'яўляецца сімвалічным для аб'яднання, бо такое адбываецца ўпершыню за двухгадовую гісторыю грамады вучняў 9 А класа. Вышэй за ўсё у грамадзе ставілася і ставіцца менавіта цесная супраца сталічных чальцоў з рэгіянальнымі, іх знаёмства дзеля аб'яднання сваіх мэтаў. Сённяшні агульнаарганізацыйны сход сабраўся не толькі па традыцыі. Дэлегатам давядзецца прагаласаваць па новай тэорыі па палітыцы пашырэння шэрагаў аб'яднання. У ёй адзначаецца, што візіты ў разнастайныя гарады беларускай дзяржавы павінны мець пад сабой не толькі жаданне, але яшчэ і сувязі. Пад словам сувязі маецца на ўвазе колькасць або наяўнасць сяброў або знаёмых, якіх, на думку грамадаўцаў, можна запрашаць у нашу суполку. Такі крок надасць нам упэўненасць у сваіх сілах, упэўненасць у тым, што разам чальцы Мінска і Магілёўскага мясцовых камітэтаў змогуць зрабіць вялікую працу ў гэтым накірунку, пашырыць уплыў нашай арганізацыі на Беларусь, зрабіць усё ад іх залежнае для павелічэння грамады вучняў. Паважаныя дэлегаты, 18-й з'езд, як я ўжо казаў, праходзіць у першым месяцы лета 2018 года. Падрыхтоўка да схода вялася сіламі не толькі чальцоў Магілёўскага районнага камітэта, на тэрыторыі якога ён і праходзіць, але і сіламі ўсёй грамады вучняў. Даклады на яго былі падрыхтаваны як з боку Мінска, так і з боку Магілёўскага района. Неабходна падкрэсліць, што падрыхтоўка менавіта да сённяшняга з'езда была ажыццяўлена на вышэйшым уровні. Былі набытыя кветкі, каб ускласці іх да абеліска помніка героям Вялікай Айчыннай вайны, прадукты да фуршэта, некаторыя дэкарацыі з'езда. Сама практыка правядзення агульнаарганізацыйных сходаў з кожным разам удасканальваецца. Гэта можна пабачыць па розных дэталях. Дадзены працэс нельга стрымаць. Гэтыя мерапрыемствы павінны паказаць тое, як арганізавана і зладжана працуе грамада вучняў ва ўсіх аспектах жыцця суполкі. З дапамогай з'ездаў прымаюцца не толькі важныя для яе рашэнні, але і паказваюць узровень развіцця і прагрэс аб'яднання, якое з кожным месяцам, з кожным днём становіцца больш магутнай і вялікай. Дякую. Упершыню за двухгадовую гісторыю грамады вучняў 9 класа на 21-м пленуме была сфармавана дэлегацыя ад Мінскага гарадскога камітэта ў складзе 3 чалавек. Мяне, кіраўніка аб'яднання, Дзяны Глебаўны Грыдневай, чальца агульнапартыйнай рады, і Артёма Владимировича Шлапакова, што была накіравана менавіта сюды, на сход. Прыбыла з гэтай дэлегацыі 2 чалавекі. Яны мы павінны выражаць думкі іх абраннікаў, тых, хто прагаласаваў на пленуме за іх кандыдатуры ў Мінску. Таму зараз мы аўтаматычна становімся сведкамі выяўлення чальцоў абсалютна кожнага аддзялення грамады. Гэты кангрэс стане з'ездам, які аб'ядноўвае ўсю арганізацыю, кожнага яе сябра паміж сабой, дзеля вырашэння агульных задач і дасягнення агульных мэтаў грамады вучняў 9 класа. Упершыню за двухгадовую гісторыю суполкі мы зладзілі дастаўкі мінскіх грамадаўцаў у вёску Мікалаеўка 2, у цэнтры яе дзейнасці на Магілёўшчыне. Пасля мерапрыемства, маштаб якога ўсё аб'яднання
Іх чакае экскурсія па мясцовых славутасцях. Дэлегацыя з Мінска наведае абеліск, помнік ахвярам Вялікай Айчыннай вайны, мясцовую краму, пошту, атрымае задавальненне ад краявіду вёскі, якая хоць і знаходзіцца пад горадам, цэнтрам раёна і вобласці, але не страціла сваёй мясцовасці і прыгажосці. Вынікі 2017-2018 навучальнага года для аб'яднання, вынікі яго працы за гэты тэрмін ужо былі прадметам абмеркавання на мінулым 17-м агульнаарганізацыйным сходзе ў Мінску. На ім былі агучаны даклады сакратароў, чальцоў ЦК і прэзідыума, у якіх падагульвалася праца ва ўсіх накірунках жыцця грамады за школьную пару. Не выключэннем сталі і вы. Некаторыя з вас таксама рыхтавалі даклады на гэты сход. Сам з'езд праходзіў 18 мая. Гэта значыць не ў канцы каляндарнага навучання. Так адбылося па ўсёй рэспубліцы. Менавіта таму у грамадаўцаў засталося яшчэ прыкладна 10 дзён, каб зладзіць некаторыя мерапрыемствы. І ў маім дакладзе прысутнічаюць гэтыя мерапрыемствы, якія сталі гістарычнымі для нашай суполкі. Забаўляльнага накірунку жыцця. Вандроўка па Мінску, візіт у горад Дзяржынск Мінскай вобласці, фуршэт з нагоды сканчэння навучальнага года, загітацыйна-прапагандысцкага, майскі пленум Цэнтральнага камітэта, узнагароджванне значкамі перамога школьнай дэмакратыі, 19-й пленум грамады вучняў. Яны сабралі каля 14 чальцоў нашай арганізацыі. На жаль, у Магілёўскім райкаме ў канцы мая не было зладжана ніводнага схода, паездкі ці фуршэта. Але ў пачатку сярэдзіне чэрвеня Магілёўскі раён, а именно вёска Мікалаеўка-2, сталася плацдармам для правядзення такіх мерапрыемстваў, як 8-е пасяджэнне мясцовай рады, 10-й з'езд МРК, 16-й пленум райкама і гэтак далей. Да гэтага яшчэ звернецца Даніл Вячеславович Максакаў, старшыня мясцовага камітэта, у сваім дакладзе. Навучальны год скончыўся. 9А клас перастаў існаваць як суб'ект школы і паралелі у 55-й школе. Яго расфармавалі ў сувязі з выпускам. Але перад намі яшчэ дастаткова задач і перспектыў, што мы, у асобе ўсёй грамады вучняў, вырашым і дасягнем. Разам з гэтым арганізацыя суполка стане больш магутнай, больш прагрэсіўнай, вялікай і арганізаванай. Дякую. Шановні сябры грамады, летні перыяд для нас адчыняе куфэрак новых магчымасцяў. Я неаднаразова падкрэсліваў гэты факт на пасяджэннях канферэнцыі і іншых сходах. На канферэнцыі я таксама казаў пра тое, што летам мы можам зладжваць паездкі па пашырэнні шэрагаў у беларускія гарады і мястэчкі. З іх фарматам, як і калі яны будуць праходзіць, канферэнцыя і простыя грамадаўцы вызначацца пазней. Але трэба падкрэсліць, што ў грамады разам з летам з'яўляюцца унікальныя сродкі для далейшага развіцця і прагрэса нашай арганізацыі. Пры захаванні таго, што набыло аб'яднанне за навучальны год, арганізаванасці і зладжанасці ў накірунку правядзення мерапрыемстваў, добрай агітацыйна-прапагандысцкай сістэмы, яно даб'ецца далейшых поспехаў у сваім пашырэнні, зробіць вялікія крокі наперад. У перыяд з чэрвеня па жнівень гэтага года плануецца ажыццявіць больш паездак і візітаў у рамках павелічэння колькасці грамадаўцаў і ў рамках забаўляльнага накірунку жыцця. Неабходна асаблівую ўвагу надаць віктарынам, конкурсам, культурным паходам, як і ў мінскім, так і ў магілёўскім камітэтах суполкі. Прапаганда нашых ідэй і задач павінна весціся актыўна ў параўнанні з навучальным годам, бо для гэтага зараз мы маем дастаткова часу, рэсурсаў і сродку. Сёння мае быць вылучана абсалютна новая догма па пытанні, новая ідэя па пытанні пашырэння шэрагаў аб'яднання, якая стане асновай аснов у ім. Вылучана сёння догмай будуць карыстацца ўсе грамадаўцы, якія захочуць прапанаваць горад для паездкі. Яна, як і лета, увогуле, дапаможа нам і ўсяму аб'яднанню, у знешнім развіцці, у пабудаванні вялікай і магутнай грамады вучняў,
організації, у якої голос кожного учня, кожного школьника грає роль стваральника нових ідей і теорій. Ідеї Марусі позов, это учнів громади. Ідеї Марусі позов, это учнів громади. Ідеї Марусі позов, это учнів громади. Дякую. Забаўляльны накірунак жыцця грамады, накірунак, што мае пад сабой інтэлектуальны пачатак. Дадзены тэзіс пацвярджаецца якраз рознастайнымі мерапрыемствамі. Яны ўзбагачаюць розум грамадаўца, робяць яго кругагляд больш. Гэта віктарыны, конкурсы па школьных прадметах, вандроўкі і візіты ў іншыя гарады Беларусі, паходы ў культурныя установы, у тэатр, кіно, музей, філармонію. Трыумфам такой палітыкі стала арганізацыя паездкі чальцоў мінскага камітэта ў Фаніпаль, у якой паўдзельнічалі 9 чалавек. Пазней быў візіт у Дзяржынск, які сабраў 4 чальцы аб'яднання. Старт летняй эстафеце паездак даў горад Шклоў. Ён быў наведаны грамадаўцамі з Магілёўшчыны. У наведванні прымалі удзел 3 чальцы райкама. На сённяшні дзень плануецца правядзенне візіту ў Слаўгарад, Палыкавічы, Марліну горку для чальцоў Магілёўскага районнага камітэта, Маршулішчы і Заслаўе для мінскіх сябраў грамады. Вышэй азначанымі паездкамі суполка павінна паказаць, што добрая зладжанасць з'яўляецца рысай характару большасці, якая складаецца ў ёй. Таму з дадзенымі візітамі мы атрымліваем больш вопыту і ведаў і пра гарады, і пра візіты ўвогуле. Дазвольце далажыць вам, паважаныя чальцы аб'яднання, пра ход 4-й агульнаарганізацыйнай канферэнцыі. Яе дэлегаты шукаюць новыя гарады дзеля таго, каб пабудаваць далейшыя планы ў азначаным накірунку. Агулам адбылося 6 пасяджэнняў, 3 з іх адбыліся ў Мінску, астатнія ў Мікалаеўцы 2. Догма, асноўная ідэя палітыкі, як я ўжо казаў, стаіць на павестцы дня 18-го схода. Сярод грамадаўцаў, што наведалі саму канферэнцыю, праводзілася апытванне сіламі кіраўніцтва з двума пытаннямі. Першае пра імя прозвішча, а другое пра горад, у якім у апытаных маюцца сябры і знаёмыя. Па яго выніках у лідарах апынуліся гарады Бабруйск, Асіповічы, Мсціслаў. Такім крокам мы забяспечылі і ў далейшым будзем забяспечваць эфектыўныя паездкі ў беларускія гарады і мястэчкі для таго, каб развіваць нашу арганізацыю, рабіць з яе гегемона на арэне моладзевых суполак Беларусі. Дарагія дэлегаты, заключэнне. Тэрмін, які пачаўся 17-м і скончыўся 18-мі з'ездамі грамады вучняў, быў напоўнены падзеямі вялікага памеру. Прыклады іх ужо гучалі ў маім дакладзе. Неабходна адзначыць, што перыяд паміж з'ездамі стаў пераходным са сканчэння вучобы і выпуска 9 класа да летніх канікул. Пераход суправаджаўся больш актыўным правядзеннем мерапрыемстваў і дзейнасцю аб'яднання. Але наперадзе ўсё лета, якое стане сродкам выканання задач і мэтаў. З летам мы зможам працягнуць развіццё грамады вучняў. Зробім яе лепш дзеля далейшай будучыні аб'яднання. Дякую. Дазвольце мне пажадаць вам новых поспехаў і на сённяшнім сходзе, і ў далейшай дзейнасці, а таксама ў сваім жыцці. Дзякуй за тое, што прыбылі на 18-й сход грамады. Паважаныя дэлегаты, дазвольце перайсці да далейшай павесткі дня. Слово прапануецца
Даниилу Вячеславовичу Максакову з докладом об деятельности Могилевского районного комитета у период з 17 по 18 сходи громады 9 А класса. Коли ласка. Прошу вас, выходите туди. Коли ласка. Дорогие делегаты, в период с 17 по 18 съезды громады в Могилевском районном комитете были проведены следующие массовые мероприятия. 16 пленумов, фуршет, поездка в Ушков, 10-й съезд, 3-е заседание и конференции, фуршеты и викторины по русской и белорусской литературе. Видите, кинотеатр «Космос». Всего в этих мероприятиях участвовали только 5 человек. Спасибо за внимание. Дякую. Дозвольте мне далее пропонувати слово Юлии Геннадьевне Лузан с докладом о бюджете громады Вучтем 9 А класса. Коли ласка. На сегодняшний день бюджет 10 класса составляет 22 рубля 43 копейки. Спасибо за внимание. Далее прошу надать слово Артему Владимировичу Шлопакову с докладом о пленумах ЦК и громады у период поміж 17 и 18 сходами объединения. Коли ласка. Дорогие друзья, в период между 17 и 18 съездами громады в Минском городском комитете было проведено 3 пленума громады учащихся. Их темами были планы на летние каникулы, проведение и организация 18-го съезда ГУ. Спасибо за внимание. Поважанные делегаты, шановные сябры, дозвольте объявить перапынок у 10 хвилин перед голосованием. Дякую.